Вітаем на YouTube-канале Палка Каліновського. Сьогодні у нашому відео побачите город Покровськ, як він виглядає, як виглядає життя у їм. І побуваємо разом так само на бойових позиціях. Запрошуємо до прогляду. Наша поездка по городу Покровск відбувається в незвичайному форматі. Відбувається на ровери. Так безпечніше пересовуватися. Участка вельми шмат працює FPV-дронів. Ну і так більш маневрені можна пересовуватися так само по городу. Тому сьогодні такий нестандартний роверний формат. На роверах ми більш мобільні, можемо хутко спешитися і сховатися. І не з'являємося для ворожих дронів істотною метою. У город веде практично одна головна дорога, на якій полювання ведуть ворожі FPV-дрони. Їх порештками практично усипані узбіччя дороги. Зустрічаються підбиті дронами машини. Велізарна кількість просто слідів від вибухів цих дронів. Дроти оптоволокна, на яких так само зараз використовують ворожі дрони. Виїхавши на цю трасу, ми амаль одразу зуважаємо у повітрі пару дронів. Було відчування, що вони летять бицем над нашими головами. Виведши Мавік, а за їм ударний дрон типу «Крило». Наші? Питаюсь у побратима. «Не», отказывает он, это пи***ские. Спешивается с роверу, скидывая автомат и робить несколько одиночных стрелов по дрону. На уезде у Покровск мы становимся свидками працы ворожей артиллерии. Несколько снарядов разрываются в метрах 500 от нас. Вот знак города Покровск. И властно при нас ведется артиллерийский обстрел. Едем по Светлому, тому на дорозі вельми зредку на хуткості проносяться то цивільні, то військові машини. Мало хто ризикує їздити у день за погрозою FPV-дрону. Це у вас на корпус ворожого FPV-дрона. Решта, що від його залишилося. Ось власне боєприпас FPV-дрона. Знаходиться прямо біля траси. Удачна охота написано по-русски. Ось ці білі стужки, це не некая смесь, который тут з'явился спонтанно. Это все следы прилетов FPV-дронов. Это парижські от батареїв, які знаходяться на FPV-дрону. І далі, що там по трасі бачно, що їх ще вельми шмат. Сам город моментами виглядає вимершим. По стані на 22 год населенство Покровська складало около 60 тисяч жихарів. Зараз їх відовочно менше. По відчуваннях сотні, максимум кілька тисяч. Вельми шмат застається ще цивільних. І вони сконцентровані навколо місця, де роздають гуманітарну допомогу. Ось такі надписи на заборах, де живуть ще мирні люди або жили. А ось там далі роздається гуманітарна допомога. Жихари города знаходяться у тяжкій ситуації. Тут практично нема ніякої праці. Город амаль знаходиться у червоній зоні. Тому гуманітарка з'являється єдиним сродком виживання для більшості. При цьому людям пропонують евакуацію в більш безпечні регіони України. У Покровску некалькі месяцев нема ні електричності, ні газу, ні водопроводної води. На диво у городі працює з десяток крамів, продуктових і господарчих, у некоторих дагэтуль можна розлічитися банківською карткою. Знайти їх можна по характерним тарахтенню електрогенератору. Вибор у крамах вельми неблагі. У певний момент навіть забуває, що город знаходиться фактично на лінії фронту. Я чув, що тут до недавнього часу працював навіть манікюрний салон. І графік записів туди був заповнений на кілька днів наперед. Виглядає це вже як мертвий город. Тут практично, як вже казав, нема людей. І так само, якби життя в цьому городі, скажімо так, воно якби замерло, затрималося. Є укриття, де можна сховатися під час артилерійського обстрілу. Місцями Покровськ виглядає зовсім некранутим війною. У мене вспливають успоміни про город Бахмут, який ворог метанакеровано руйнував обстрілами і фактично захопив м'ясними штурмами. З того часу тактика у ворога змінилася. На лобові штурми нема вже стільки ресурсів. На мою думку, рашисти намагаються оточити город і змусити українських оборонців покинути його за погрози окруження. Чыгуночный вокзал на Покровске еще целый, але цягніки отсюда давно уже не доходят.
Это частка, на жаль, мертвої інфраструктури города. І, як ви чуєте, так само на фоні протягується артилерійська канонада. У параўнанні з тим же Бахмутом складаецца ўражанне, што жыхары горада быццам персанажы з нейкай камп'ютарнай гульні, якія ствараюць пэўны фон. Яны як цені праходзяць і праязджаюць на роварах побач, ніяк не ўзаемадзейнічаюць з табой. Хочешь круассан? Не понял. Круассан, ну, эти Булочку. дорожные булочки. Будешь? Да я Бесплатно. чё я? У адзін момант я затрымаўся, каб зняць на фоне зруйнаваных будынкаў украінскі сцяг, які лунае на мачце. Сцяг, а значыць, Пакроўск застаецца пакуль украінскім і застанецца ім. Нечакана з ніадкуль да нас з крыкамі абурэння нясецца жанчына ў гадах. Нямыслена рыхтуюся да размовы з прыхільніцай рускага свету. Нечакана жанчына плаўна пераходзіць на украінскую мову. Вы скажыце, як рашысты прыйдуць, ці трэба схаваць прадукты? Пытае мяне жанчына. Я шчыра не ведаю, што ёй адказаць. Жанчына як з'явілася, так і знікла. Але гэта крыху змяняе маё асабістае стаўленне да застаўшыся мясцовых жыхароў, якіх часта называюць ждунамі. Праязджаем крыху далей па цэнтры і бачым вялікі зруйнаваны шматпавярховы будынак. Напалову выгаралы ад пажару. А то что-то серьезное прилетело. Воронка перед жылым домом, які поцерпел ад выбуху і фактично выгорел ад пожару. Центр Покровска, сучасный квартал жылы, который теперь ператворены в целую суцэльную руіну. Гэта быў сучасны, новы жылы квартал з крамамі і кавярнямі побач. Насамрэч, у мяне кулакі сціскаюцца ад такіх карцін. Тут я зразумеў, што маё першае ўражанне пра Пакроўск, пра амаль неразбураны цэнтр горада, было памылковым. А за той час, што прайшоў пасля маёй паездкі, Пакроўск зведаў яшчэ больш разбурэнняў. Хуйло приземлился в Покровск. Крыху далей трапляем на шырокую дарогу, якая завалена дзесяткамі спіленых ствалоў старых дрэваў. Гэта такія імправізаваныя барыкады, што павінны перагарадзіць дарогу для заходу варожых калон. Вось так падрыхтаваныя ўмацаванні ў горадзе Покровск. Імправізаваныя так званыя зубы дракона, паваленыя дрэвы, ну і калючы дрот. І котик стаіць на посту абароніць город Покровск, так что все будет Украина. У той же час под Покровском минометчики полка Калиновского падтрымліваюць абаронцаў горада. Заезд на пазіцыю гэта сёння адна з найбольш небяспечных частак баявой працы. Усё праз тыя ж FPV-дроны, таму заязджаем туды па цемры. Пры гэтым на пад'ездзе да пазіцыі нельга карыстацца фарамі, каб не выкрыць сваё перамяшчэнне і саму пазіцыю. Даводзіцца ехаць літаральна на вобмацак. Заезд на пазіцыю гэта таксама ратацыя разліку мінамёту, папаўненне правіанта і боепрыпасаў. Перагрузку трэба правесці максімальна хутка, каб не прыцягнуць увагу ворага і не раскрыць пазіцыю. Становімся ў ланцуг і з рук у рукі хутка перадаем мінамётныя міны, асабістыя рэчы ды ваду. Так, держи. Пазіцыя гэта не толькі месца, дзе знаходзіцца сам мінамёт, але і часовае жытло для разліку мінамёта ды камандны пункт сувязі. Комфортненько. Мало места, ну, блядь, для четверых тут. Самае бяспечнае месца на вайне цяпер пад зямлёй. Чым глыбей, тым бяспечней. Напрыклад, гэта падвалы ў дамах і вясковыя паграбы. Нашы хлопцы знайшлі адзін з такіх паграбоў і самі яго абшылі ўсярэдзіне фанеры. Скруцілі імправізаваныя ложкі, сталы, паліцы і нават невялічкі шафы са скрынак з-пад мін. Так ось выглядае пазіцыя. Вот такое подвальное помещение наших ВРО. Тут Ян сидит нечто в телефоне. Ось такие полички так само. Такие памяшканні становяцца часовым домом для ваяроў. Таму быт і камфорт тут маюць важнае значэнне. Тут хлопцы дзяжураць у чаканні баявой працы, спяць, гатуюць сабе ежу і гарбату.
Як толькі паступае каманда праз рацыю, прыміце каардынаты для працы. Усе сінхронна падрываюцца з ложкаў і выбягаюць на агнявую пазіцыю. Я буду чекать, я думаю, сейчас миномет полез. Кожны у разліку выконвае сваю працу. Адзін рыхтуе міны, накручвае на іх выбухоўнікі і падносіць да мінамёта. Повес там як? Двое іншых ваяроў наводзяць па каардынатах мінамёт. 7, 50, 30, 58. Чацвёрты, камандзір разліку, атрымлівае ад дзяжурнага каардынаты для стральбы і перадае карэкціроўку і папраўкі. А галоўнае, дае загад разліку. Выстрел! Шановні глядачі, полку Каліновську ўся ж патрэбна ваша дапамога, таму вы можете падтрымаць нас па QR-кодзе, который вы бачыце на экране, а таксама па спасылцы ў апісанні. Дзякуем за дапамогу. Мінамётчык беларус Ян Мельнікаў з Пакроўскам знаёмы яшчэ з 14-го году, калі разам з іншымі украінскімі добраахвотнікамі сарваў тут псеўдарэферэндум, які намагаліся правесці прарасійскія сепаратысты. Праз 11 гадоў ён вярнуўся сюды, каб бараніць горад ад расійскай навалы. Ты это снял? Калі вы нахіляліся, засняў, ты што? Я не нахилялся, я такой, хуйня. Не по нам, сразу понял. Свист долгий. Асноўны характар дзеянняў гэта варожыя пехотныя групы па 6, па 8, па 10 чалавек. Мы прыкладаем свае намаганні для таго, каб канкрэтна зараз нашымі мінамётнымі разлікамі знішчаць гэтыя групы па меры іх выяўлення. Ваня, выстрел! Увесь час, пачынаючы з 2014 года, беларусы стаялі на самых жорсткіх кропках фронта. Са свайго боку робім усё магчымае, усе намаганні мажлівыя. Дзеля таго, каб стрымаць ворага, мы прыкладаем. Вон над нами, видишь, вон над нами. Варожыя і свае дроны, як па трасе, снуюць туды і назад. Нашым хлопцам атрымалася з аўтамата збіць некалькі дронаў праціўніка. Адзін з якіх сучасны ударны дрон «Маланка». Мы бачым на першым плане, гэта парэшткі ударнага расійскага дрону пад назвай «Молнія». Гэта падбіты украінскі бронетранспартёр і падбіты ему, власна, БПЛА гэтым расійскім сучасным «Молнія». Часам яго лёгка бывае збіць, але часам ён можа і нанесці шкоду, як у гэтым выпадку з дадзеным падбітым бронетранспартёрам. Карыстаючыся чарговай ратацыяй, спыняемся на дарозе з пазіцыі, каб на стэле на ўездзе ў Пакроўск усталяваць беларускі нацыянальны сцяг. Сцяг, які будзе напамінам пра ўсіх беларускіх добраахвотнікаў, якія баранілі гэты горад. У баях за яго загінула беларуская добраахвотніца Марыя Зайцева. На момант здымак мне здавалася, што сітуацыя ў Пакроўску крытычная і горад можа не выстаць. Але прайшоў час, я бачу, як горад бароніцца, як горад стаіць. А таму барацьба працягваецца. Слава Ўкраіне, жыве Беларусь!